Уважаемые зрители и участники матча, звучит государственный гимн Республики Беларусь. Макслайн, женская лига 2025 года приветствует зрителей и участников матча. Добрый день, шановне господарство, вітаю вас со стадиона «Трактор». 14-й тур Макслайн жаночай лігі па футболе. Сустрэч паміж футбольным клубам Мінск і Гомелем з вами у YouTube-канале, які так і завецца «Женскі футбол Беларусі». Андрей Ільеня, распачынаю я гэты прамы эфір і, напэўна, распачну з арбітраў. Максим Попок з Мазыра сёння галоўны на футбольным полі і яго памочнікі Андрей Дзегцярэнка з Бабруйска і Арцём Маркусенко з горада Жлобін. Чацвёрты арбітр Дмітрый Савін, ён прадстаўляе горад Мінск, і інспектор матча гарадзенец Яўген Юцевіч. Са складамі каманд давайце знаёміцца. З Гомеля распачнем, бо гэта сённяшнія госці. Галоўны трэнер Эдуард Деменкавец. Голкипер Анастасия Мацыяўскас, нумар 1. Другі Анастасия Баркова, нумар 5. Марыя Паўлова. 7. Капітан каманды Алена Петраченко. 8. Вероніка Кузьменцова. Нумар 10 у Валерыі Неберавай. 13. Анастасия Савіцкая. 14. Ксения Барсукова. Нумар 17. Марыя Глушченко. 19. Ганна Рэут. І нумар 21. Наталя Радзівіловіч. Склад гаспадарні. Галоўны трэнер каманды Андрей Пышнік. Вось на наступныя 11 футбалістак ён разлічвае у стартавым складзе. Мар'яна Брылёва, гэта галкіпер нумар 21. Ну і палявыя футбалісткі: Уляна Саула, нумар 2. 5. Крысціна Кіянка. 6. Ліяна Мірошніченка, яна ж капітан. Нумар 9. Дар'я Пратасюк. 10. Діяна Кацынель. 13. Арына Смірнова. Сустрэча наша распачалася. Госці у нас у зялёных цішотках і шортах, адпаведна у такіх фіялетавых, напэўна, нават цёмна-фіялетавых цішотках і шортах футбалісткі, з якімі працуе Андрей Пышнік. Я ўсё ж такі са складам закончу. Арына Смірнова, 13. 14. Марыя Дземідова. 20. Вікторыя Казакевіч. 44. Лада Пашковская. Нумар 88 у Міраславы Зубко. Ну, я думаю, что можно нават і не казаць, на якіх пазіцыях у турнірнай табліцы каманды размяшчаюцца. Тут все абсалютна зразумела, як і тое, хто фаварытам гэтай гульні выступае і хто, в прынцыпе, сёння просто абавязаны атрымаць чарговую перамогу, каб вось заспакоіць свае нервы, ну, адпаведна, больш трывала сябе адчуваць у турнірнай табліцы. Вось у першым трыа каманд. Зараз Мінск якраз такі на 3-й пазіцыі размяшчаецца. Так, гэтай каманды Міраслава Зубко абходзіць саперніцу на штрафной пляцоўцы, падачу робіць, ну і адбіваюцца падначаленыя Эдуарда Дземенкаўца. Што ж цяпер будзе з гэтым мячом рабіць 10-й нумар Валерыя Неберава? Ну, назад яна згуляла і даволі спакойна, трэба сказаць. Дзяўчаты ў зялёнай форме ось мячом валодаюць. Хаця тут якраз такі ў Неберавай урэшце рэшт праблемы ўзніклі, і вуглавыя гараджанкі зарабілі ўжо на другой хвіліне. Паглядзім, чым гэты
стандарт для іх завершыцца. Падачу будзе рабіць Ліяна Мірошніченка. Ну, вы ведаеце, што левай нагой яна можа нават тут і сухі ліст аформіць. Ужо неаднаразова такое ў матчах жаночай лігі мы назіралі. У прынцыпе, на такія хітрыкі Ліяна вопытная можа пайсці. Давайте глядзець. Падача ідзе на бліжнюю стойку, адбіваюцца гомельскія футбалісткі. Петраченка у фланг. Ну і тут першая на мячы Лада Пашкоўская. Не праходзіць перадача ад Лады. Мяч все ж таки дайшоў да Ліяны Мірошнічэнкі. Губляе мяч Елена Петраченка і будзе яшчэ адзін вуглавы. Ну вось тое, пра што я, в прынцыпе, адразу ж і сказаў. Фаварыт гэта Мінск і, канешне, шмат будзе залежыць канчатковы вынік ад таго, наколькі хутка падначальны Андрэя Пышніка гэты першы гол правядуць. Разгулялі гэтым разам Ліяна Мірошніченка з Міраславай Зубко. Падача ад 88-га нумара. І тут Марыя Дзімідава да мяча гэтага не паспявае. З'явілася казахстанка ў асноўным складзе. Было ў яе пашкоджанне. Ну вось сёння яна ў стартавым складзе павінна, канешне, набіраць форму. Тым болей, што яна не прадстаўніца тытульнай нацыі, яна, яшчэ раз скажу, казахстанка, хоць футбалісткі з гэтай краіны і не лічацца, як і расіянкі, легіянерамі, тым не менш, прыезджыя гульцы павінны, канешне, рабіць розніцу, як кажуць. Ну што, будзе зараз удар ад варот выконваць Анастасія Мацыяўская. Адзіны галкіпер ёсць у гэтым сезоне у камандзе Эдуарда Дзімінкаўца. У мінулым мы памятаем, што шмат гуляла Ганна Бандарэнка. Цяпер яна ўжо абараняе колеры бабруйскай Білшыны, дэбютанта Макслайн жаночай лігі. Ну вось засталася толькі ў ростары Мацыяўскас. Шмат прапускае Гомель, але тут, канешне, толькі галкіпера вінаваціць не выпадае. Будзе удар па варотах, ён наносіцца і першы мяч у вароты улятае. Дзіяна Кацынель у самым пачатку 5-й хвіліны выводзіць Мінск наперад. На 5-й минуте игры мяч ворота команды Гомель забила Диана Кацынель, номер 10. Диана Кацынель, футболистка моладзевай до 19 гадоў сборной Беларусі, вызначаецца вот гэтым трапным ударом. Толькі я тут про выселкі галкіпера стаў казаць, про тое, што ну усіх сабак спускаць, конечно, на Мацыяўскас не трэба за шмат прапушчаных мячоў ужо вось за мінулыя туры, як вось памылілася яна. Конечно, з гэтым ударом Анастасія павінна была спраўляцца, но Диана Кацынель адзначылася. Мінск правёў такім чынам хуткі гол, і цяпер ужо камандзе Андрэя Пышніка будзе куды больш спакойна. І адразу ж бяруць гараджанкі мяч пад кантроль. Вось на сваёй палове толькі Мар'яна Брылёва застаецца. Стаў я казаць пра галкіпера Гомеля, ну што датычыцца галкіпераў таких команд, як Мінск, як Дынамо, Абдувка, канешне, вось у матчах з аўтсайдерамі жаночай лігі ім проста вельмі сумна бывае. Там лічаныя разы яны проста да мяча могуць дакрануцца па хадзе гульні. Ну вось сёння зрабіў выбор Андрэй Пышнік на Мар'яну Брылёву. Хаця магчыма, што Паліна Айдучык таксама удзел у гульні прыме, каб вось набыць гульнявую практыку. Зусім нядаўна Паліна Айдучык, дарэчы, гуляла ў асноўным складзе, весь матч правяла у мінулым 13-м туры. Гараджанкі гулялі супраць команды АБФФ у 19, дастаткова лёгка. Выйгралі з лікам 6-0. Ну і вось Паліна Айдучык, дарэчы, некалькі сапраўды эфектных сейваў зрабіла, выручыла сваю каманду і запісала шатаут, кажучы хакейнай мовай, ось на свой рахунак. Малайчына Паліна, ну і выклікана у тую самую моладзевую зборную Беларусі, якая вось у канцы чэрвеня згуляе
па хадзе вучэбна-трэніровачнага збора з аднагодкамі з Расіі дзве таварыскія сустрэчы 27 і 30 чэрвеня, так што сябры, прыходзьце на комплекс футбольных палёў Асацыяцыі Беларускай федэрацыі футбола. Пачатак матчаў будзе аб'яўлены крыху пазней на афіцыйных рэсурсах АБФФ. Мы з вами глядзім, як Мінск ідзе забіваць свой другі гол з-пад ног Дар'і Пратасюк. Зараз мяч хамельчанкі выбіваюць, аднак недалёка. Першая была Казакевіч на мячы, кіянка гуляе зараз з Марыяй Дзімідавай і тая вось направа на Ладу Пашкоўскую. Нема варыянту ўлады, таму яна адкідвае мяч назад, зноў-такі на кіянку. Тая адгулялася з Вікторыяй Казакевіч. Казакевіч налева. Ну, напэўна, больш якаснай магла быць гэтая перадача. Абаронцы нашай нацыянальнай каманды, крыху яна тут памылілася. І аут, нават не аут, а удар ад варот будзе наносіць Анастасія Мацыяўскас. Нагадваю, сябры, Діяна Кацынэль на 5-й хвіліне вывела гараджанак наперад. Разгулялі мяч Мацыяўскас з партнёршай па камандзе. Ну і вось такая дыяганаль атрымалася ніякай, проста ад Марыі Глушчанкі. Роўна на нагу сваёй саперніцы. Туды налева на Ладу Пашкоўскую згуляла Глушчанка. Ну і зноў Мінск проста не выпускае са сваёй штрафной пляцоўкі гасцей. Кацынэль назад на кіянку. Ну, в прынцыпе, сябры, я думаю, што вы таксама былі падрыхтаваны да таго, што вось такую карціну будзем мы назіраць на працягу ўсіх 90 хвілін. Яшчэ адзін небяспечны момант. Зараз і адгукалася на гэты закід наперад Діяна Кацынэль. Магчыма, калі б галавой яна больш акцэнтавана згуляла, калі б галавой дацягнулася да гэтага мяча, маглі б там узнікнуць у Мацыяўскас праблемы. Ну, а так галкіпер Гомеля зноў-такі рыхтуецца мяч у гульню увесці ад варот. Направа гуляе Арына Смірнова, мяч прымае на Пратасюк, Мірошніченка назад, Смірнова. Ну і зноў-такі будзе зараз пазіцыйны наступ ад падначальных Андрэя Пышніка. Лада Пашкоўская з мячом справа. Кароткая перадача на Дзімідаву. Эшаланаваная, канешне, абарона ў Гомеля і павінна быць. Тут разлік толькі на тое, каб адбіцца, каб як мага менш прапусціць. Можа быць у падначальных Эдуарда Дзімінкаўца. Зноў востры момант, і Дзімідава імкнулася апярэдзіць Мацыяўскас, але галкіпер ўсё ж такі першая была на мячы. Ну, зноў-такі роўна на саперніцу гуляе футбалістка Гомеля. У гэтым выпадку гэта быў галкіпер на Уляну Асаулу. Пратасюк бачыць, што адкрываецца Пашкоўская, аднак вырашыла назад згуляць на кіянку чамусьці. Хаця мне падаецца, што можна было атаку развіваць якраз такі вось гэтай перадачы направа. Казакевіч. Закід у штрафную. Зноў-такі барацьбу мы назіраем. Дзімідава змагаецца з Анастасіяй Савіцкай. Гуляе галавой у гэтым выпадку Глушчанка. Мяч у Мірошнічэнкі, падача. І цяпер будзе зноў удар ад варот. Ну, мне падаецца, што не трэба ось Мацыяўскас проста тут вкладаючы ўсю сілу ў гэты удар, мяч туды шпурляць наперад. Можна ўсё ж такі пачынаць кароткім пасам ад сваіх варот. Ну, такой, напэўна, установкі ад Эдуарда Дзімінкаўца няма. Вось як могуць футбалісткі так і гуляюць, так мяч у гульню і ўводзяць. Пашкоўская няблага на Міраславу Зубко. Перадач, правда, не дайшла да Мірошнічэнка, але тая да апошняга змагалася. Кацынэль не вельмі ўдала зараз крос робіць у штрафную, і мяч пакідае межы поля. На тыдні Мінск згуляў чвэрцьфінальны паядынак Кубка Беларусі у Магілёве. З лікам 3-0 каманда Андрэя Пышніка перамагла
Усе галы былі забітыя ў першым тайме. Дар'я Пратасюк, Крысціна Кіянка і Вікторыя Валюк забілі. Такім чынам гараджанкі ўзялі рэванш за паражэнне ў Макслайн жаночай лізе. Таксама тая гульня ў Магілёве праходзіла 3-1. Днепр перамог тады, ну і гэта, дарэчы, было не ўпершыню ў гісторыі супрацьстаяння футбольнага клуба Мінск і магілёўскай каманды Брылёва. Ну так, канешне, памыляцца нельга галкіперу. Сапраўды засумавала ў варотах і вырашыла саму сябе быццам бы пацешыць Мар'яна Брылёва. Ну, пацешыць я, канешне, беру ў двукосе гэтае слово. Пашчасціла Мар'яне, што саперніца за мяч ўсё ж такі не зачапілася. Так бы, я думаю, што маглі б гамельчанкі і адгуляцца. Падача пайшла ад Міраславы Зубко, Кацынель пад удар Дзямідавай. Аднак можна было і самой, напэўна, дзеянне прабіць. Всё ж такі гэтая перадача на Дзямідаву чыталася гамельчанкамі, тым болей, што каля казахстанкі там былі саперніцы. Мацыяўскас наперад гуляе, там толькі Кіянка, Смірнова. І Мінск усё пачынае спачатку. Да, я стаў распавядаць пра тое, што у другі раз у гісторыі супрацьстаяння футбольнага клуба Мінск і магілёўскай каманды ў вышэйшай лізе я наўмысна не даю назву, тому што па-рознаму яны называліся, і Надзея, і Надзея Днепр, цяпер гэта ўжо проста Днепр. Вось у другі раз у гісторыі удар па варотах Зубко на месца Мацыяўскас, вось Днепр тады перамог. Ну вось рэванш удалося у 1/4 фінала ўсё ж такі ўзяць пад начальным Андрэя Пышніка. Ну і адразу скажу, што паўфінальныя паядынкі запланавана правесці 16 ліпеня. Вуглавы пасля гэтага сейва Анастасіі Мацыяўскас. Ну і, канешне, левай нагой зноў будзе рабіць падачу Ліяна Мірашнічэнка. Мяч ідзе ў штрафную, дабіраецца да яго Марыя Дзімідава, аднак акцэнтавана прабіць не здолела галавой казахстанка. Будзе аут. Марыя Глушенка увядзе мяч у гульню. Сябры, Макслайн, генеральны партнёр жаночай лігі, і ў нашага генеральнага партнёра кампаніі Макслайн дзейнічае цікавая прапанова 22% на ўсе папаўненні. Вось такая для вас, сябры, інфармацыя. Дзякую вялікі, што глядзіце нашу сустрэчу на YouTube-канале «Женскі футбол Беларусі». Зараз я спраўджваю, колькі глядзіць трансляцыю. 54 гледачы. У нас яшчэ будзе адзін гол ці не? Была блізкая вельмі зараз Ліяна Мірашнічэнка для таго, каб ужо зрабіць лік 2-0. Працягваецца атака Мінска. Дзімідавай, гэты прастрэл блакуецца. Ну там ёсць праблемы у футбалісткі з Гомеля. Трэба мяч, канешне, выбіваць. Гэтага не дачакаўся арбітр. Зрабіў свісток зараз Максім Папок, рэагуючы на тое, што вось аказалася на газоне гомельская футбалістка. Да, там быццам бы сур'ёзныя праблемы. Мы вось тут, знаходзячыся на стадыёне «Трактар» з аператарам, проста добра чуем, вось наколькі балюча зараз футбалістцы Гомеля. Толькі вось зразумець, хто ж гэта там на газоне апынуўся. Да, балюча, там не разумею, што здарылася. Ну, рабіла прастрэл Марыя Дзімідава, і мяч трапіў футбалістку. А што ж было прычынай таго, што вось так балюча зараз прадстаўніцы Гомеля? Ну, давайте яшчэ раз паглядзім. Да, там, напэўна, аступілася. Падвярнула, магчыма, нагу. Ну, не ведаю, тут сышоў гэты момант з нашага кадра. Ну, ось тут, канешне, да, так і ёсць. Не вельмі ўдала, ось так, перарываючы гэты прастрэл, прызямлілася гомельская абаронца. І, канешне, ёй зараз
патрэбна дапамога і, напэўна, вымушаную замену трэба праводзіць. Да, сапраўды бачым мы Ангеліны Курбатаву пад 15-м нумарам. Яна ўжо гатовая ўвайсці ў гульню. Да, канешне, будзем зычыць здароўя футбалістцы Гомеля. Ну, вось у такім моманце абсалютна не абавязковая траўма. Канешне, хацелася б, каб усё было добра. Вось толькі трэба разглядзець, хто ж там атрымаў гэтае пашкоджанне. Ну, Курбатова ўжо на футбольным поле. Замена в составе команды Гомель. Вместо Вероники Кузьменцовой. Да, Вероника Кузьменцова под 8-м нумаром ось атрымала траўму. У моменце абсалютна гульнявым. Спрэчны мяч аддаецца ён футбалісткам Мінска і падача ад Крысціны Кіянкі. З ёй спраўляецца Анастасія Мацыяўскас. Мяч у гульню водзіць на Глушчанку. Марыя проста наперад. Там Ульяна Асаула. І будзе аут для Гомеля. Да, 74. Гледачы зараз вось працягваюць быць з намі. Дзякую вам, сябры. Да, і хуткая дапамога. Нават тут спатрэбіцца Вераніцы Кузьменцовай. Да, вось не шчасціць гомельскім футбалісткам. Удар па варотах, мяч ідзе вышэй крыху. Не шчасціць па той прычыне, што вось у матчы з Віцебскам хатнім для сябе, які ў Добрушы праходзіў некалькі тыдняў таму, Валерыя Ярэцкая, лепшы бамбардзір Гомеля, ўжо ў самым канцы гульні атрымала траўму. Там сур'ёзная траўма рукі ёсць. Атрымала яна, ёсць гэтая траўма. Зараз аднаўляецца Ярэцкая ад яе. Ну і вось цяпер праблема ў Веранікі Кузьменцовай. Да, канешне, хочацца спадзявацца, што ўсё будзе добра. Мінск тым часам працягвае ось гэтыя свае пазіцыйныя наскокі праводзіць. Пашковская тут справа, назад і нагуляе на Крысціну Кіянку. Да, ну тут абсалютна зразумела, што хочуць рабіць гараджанкі, расцягваць вось гэтую ашаналаваную абарону і такім чынам вызваляць прастору для сябе, для ўбягання футбалістак, для удару па варотах. Ну вы зараз Ульяна Асаула размяла, будзем так казаць, Анастасію Мацыяўскас з фланга. Яна так згуляла. Ну а тут што? Тут гэты мяч, конечно, не будзе залічаны. Можна было нават у вароты яго не дасылаць Ліяне Мірашніцчэнцы, таму што яна на галкіпера пайшла, якая уводзіла мяч у гульню. Так рабіць нельга. Штрафны удар для Гомеля. Неберова на Глушчанку. Ну і адразу ж у Марыі мяч забірае Дар'я Пратасюк. Ім яна зараз працягвае валодаць. Глушчанка у падкаце гуляе. Аут для Мінска. Мяч у гульню вядзе Пратасюк. Яшчэ адна футбалістка зборнай Беларусі сярод дзяўчат да 19 гадоў. Ну, такіх вось выклікана з Мінска адразу 5. Напэўна, нават я зараз усіх і не ўзгадаю. Айдучык, Пратасюк, Купрыянчык, Касіненка і вось пятую футбалістку не назову, крыху запамятаваў. Працягвае атакаваць Мінск, уваходзіць у штрафную, ну, амаль што ўвайшла Діяна Кацынэль. Не хапіла, як кажуць, у такіх выпадках ёй крышачку поля. Ну, слухайце, напэўна, я ўсё ж такі ўсіх назваў. Усіх футбалістак. Діяна Кацынэль, 5-я. Да, сапраўды. Ну, пра гэта я ўжо крыху раней сказаў, што яна выкліканая. Вось якраз такі тая футбалістка, якая ў нашым матчы правяла пакуль што 1 гол. Гэта адбылося на 5-й хвіліне. Ну, у Гомеля зборніц няма. Хаця некалі Эдуард Зіменкамец на працягу не такога і
кароткага прамежка часу узначальваў жаночую нацыянальную зборную Беларусі. Пасля яго ўжо у правы ўступіў Юрый Малеяў. Ну а цяпер, як вы ведаеце, Владзімір Шындзікаў трэніруе нашу галоўную жаночую каманду. Ну і робіць гэта няблага, як мінімум. Патрэбны час, канешне. Спецыялістку, каб вынайсці ўсе тыя праблемы, якія ёсць у нашым жаночым футболе, у прыватнасці ў нашай нацыянальнай каманды і, канешне, як след над гэтым папрацаваць. Патрэбны час, гэты час хацелася б, каб, канешне, ва Владзіміра Пятровіча быў. Наша нацыянальная каманда у хуткім часе, як і моладзевая зборная, таксама збярэцца і правядзе таварыскія сустрэчы са зборнай Азербайджана. Гэтыя матчы пройдуць 28 чэрвеня і 1 ліпеня. Так што, сябры, калі ласка, прыходзьце на стадыёны. Хутка будзе аб'яўлена, на якіх менавіта арэнах беларускіх гэтыя матчы пройдуць. Прыходзьце і падтрымлівайце нашу каманду. Яна гэтага заслуговая. У нас вадапой ўсё ж такі даволі спякотна на Беларусі, у Мінску прыватнасці. Ну і дамовіліся каманды з судзейскай брыгадай, што дзяўчатам трэба будзе па разу ў кожным з таймаў папіць вадзічкі. Ну і добра. Што тут яшчэ можна дадаць? 24-я хвіліна у нас з вами ідзе, пакуль 1-0. Ну, не сказаць, што такая лёгкая прагулка для фаварыта гэтай гульні. Аднаўляецца гульня. Брылёва на Казакевіч. Ідзе наперад Віка. На Асаулу. Асаула зноў на Казакевіч. Кіянка. Просіць перадачу Пашковскаму, і мяч да 44-го нумара Мінска такі даходзіць. Кароткі пас, няблага адкрывалася Зубко. Ну і павінная, напэўна, была яна згуляць на Дар'ю Партасюк. Ну, мяч згубіла. Кіянка. Зноў усе футбалісткі на правай палове поля, акрамя Мар'яны Брылёвай. Асаула. Асаула, пас у штрафную. Мірошніченка б'е ў бліжні вугал. Мацыяўскас. Ну, гэты мяч трэба было, канешне, фіксаваць. Ну, што ж за праблемы сёння адна за адной у галкіпера Гомеля. Казакевіч, падача. Ну, цяпер ужо спраўляецца Мацыяўскас. Мяч яна накрывае. Ну і не павінна, канешне, спяшацца. Ўсё ж такі гэтыя паўзы, яны як вось тая самая вада ў спёку вельмі неабходныя гамельчанкам, якія будуць 85-90, то і 95% часу вось у абароне праводзіць. А гэта вельмі энергазатратна і складана, скажу я вам, сябры. 25-я хвіліна закончылася толькі што. Учора 14-й тур Макслайн жаночай лігі распачаўся матчам у Новополацку, дзе каманда Михаила Александрова ад чэмпіёна Беларусі Дынамо Будовка прапусціла 11 галоў. Такім чынам 0-11 быў зафіксаваны лік, хаця у паядынку першага круга, у нас зараз ідзе другі, нагадваю, на Дынамо Юні ўсяго толькі 2 мячы падначальныя Юрыя Малеева забілі. Тады, канешне, сур'ёзная абарона у Нафтана была. Каманда згуляла з 3 цэнтральнымі абаронцамі. І вось не ведаю учора, якая там была фармацыя у Нафтана. Ну, было складана, ведаеце, чэмпіёну. Аднак, ўсё ж такі, склад каманды ўзмацніўся афрыканскімі легіянеркамі, і ў апошнюю чаргу з-за гэтага вось гэты самы крэатыўны атакуючы патэнцыял быў падвышаны. І Блэсінг Акпе, і Акбе Акбевхаці, Эмі, якія па-іншаму называюць, і Альвін Юле, яны, канешне, сур'ёзна ўзмацнілі каманду. І перад лігай чэмпіёнаў гэта і павінна было адбыцца.
у мінулым сезоне ось ад афрыканскага дэсанту адмовіліся ў клубе, да. Не было такой падмогі, но у гэтым перагледзела кіраўніцтва мінскага Дынамо вось гэтыя падыходы. Канешне, мы будзем заўзець і за Мінск, і за Дынамо Пдувк у лізе чэмпіёнаў. Ужо у нас лецейка на дварэ, зусім хутка каманды вельмі інтэнсіўную фазу падрыхтоўкі да еўракубкаў уступяць. І, канешне, з заміраннем сэрца мы просто будзем сачыць за выступленнем нашых клубаў. Хутка ўжо і лёсаванне першага адборачнага раунда. Прастрэлці не было там гульні рукой. Не было. Быў побач з гэтым момантам Максім Папок. Усё ён добра там разгледзеў. Працягвае атакаваць Мінск. Уляна Асаула, падача, і Мацыяўскас мяч у рукі забірае. Да, я стаў вам распавядаць, як учора завершыўся паядынак першы ў 14-тым туры, і другі матч, які ўжо завершыўся, прынёс, ну, такі нічыю, як і ў першым крузе паміж гэтымі камандамі. А менавіта паміж брэсцкім Дынамо і камандай АБФФ У-19. Усё ж такі дзяўчаты Александра Чайкі здолелі сысці ад паражэння. У самым канцы матча Дар'я Драздова лік аднавіла, лік зраўняла. Такім чынам 2-2 гэты матч завершыўся. Да, гэта вельмі цікава. Удар па варотах і 2-0 у нашым матчы. 29-я хвіліна. Давайте мы зараз паўтор дачакаемся гэтага моманту, як гэта ўсё тут адбылося. Падача ад Казакевіч. Ага, гэта быў самастрэл. Марыя Глушченка вароты свайго ж галкіпера паразіла. 2-0. Хаця, напэўна, не Глушченка, гэта была Ангеліна Курбатова, тая самая, якая выйшла на замену. Да, там па-ранейшаму калдуюць эскулапы над Веранікай Кузьмянцовай. Яна ўжо тут на насілках, і ну, атрымліваецца, што адправіцца яна ў, мажліва, бальніцу хуткай дапамогі. Да, канешне, гэта не вельмі прыемна. Ну, будзем спадзявацца, што найгоршыя прагнозы не збудуцца. Вось зараз бачу я Вераніку Кузьмянцову вось на гэтай каталцы адмысловай медычнай закочваюць вось у аўтамабіль хуткай медыцынскай дапамогі. Міраслава Зубко. Дыяганаль. Асаула з мячом сустракаецца у штрафной. Там шмат гомельскіх футбалістак. Асаула назад на Вікторыю Казакевіч. Тая амаль што па створы варот робіць падачу, у гульню уступае, адбіваючы мяч у бок Анастасія Мацыяўскас. Аут увяла мяч у гульню на Зубко Пратасюк. Зубко наступила на мяч, няўдала згуляла Міраслава. Ну, а гамельчанкам, бачыце, як складана адбівацца. Нават у аўтыны гэты мяч не могуць выбіць. Пратасюк. У адзін дотык Пашковская не было становішча па-за гульнёй. Зубко, падача, і з мячом сустракаецца Мацыяўскас. Чарговы раз. Да, брэсцкае Дынамо вяло з лікам 2-0.
Плохова на 8 і Салаўчук на 77 забілі. І здавалася б, што дзяўчаты, з якімі працуе Андрэй Сычык, перамогу ўсё ж такі за сабой пакінуць. Аднак галы Гузоўскай, толькі не ведаю, якой менавіта, напэўна, ўсё ж такі Караліны, бо гэта футбалістка атакуючай групы. 84-й і Дар'я Драздова на другой кампенсаванай забілі 2 мячы. Такім чынам, ось такая выніковая нічыя ў Брэсце 2-2. Ну і яшчэ адна сустрэча ідзе паміж Белшынай і Віцебскам. Ну, можна, напэўна, паглядзець, што ж там у Бабруйску. «4-0. Віцебск наперадзе. 73-я хвіліна там ідзе. Ну, у нас 2-0. Мінск перамагае у матчы 14-го тура жаночую футбольную каманду «Гомель». Прымае мяч Зубко. На гэтым все сканчваецца. І ў цэнтр выбівае Валерыя Неберова. Да, сумна, конечно, назіраць вось такі футбол у выкананні падначальных Эдуарда Дземенкаўца. Нездарма ў каманды ўсяго толькі 2 балы. Яны іх зарабілі ў матчах з Нафтанам, ну і Магілёўскім Дняпром, што, канешне, можа здзівіць. І здзівіла, канешне, пасля той самай гульні ў Добрушы. 2-2. Ледзь гамельчанкі не выйгралі ў Дняпра. Удар па варотах вышэй, прабівае з вострага вугла. Зараз Міраслава Зубко. Ну вось, быў яшчэ адзін момант, каб ужо і лік буйным зрабіць. Аднак Міраславе трэба крыху паправіць прыцэл, што называецца. Мацыяўскас рыхтуецца мяч у гульню весці ад варот. Ну вось, можа зараз атрымаецца зачапіцца. Пратыкае мяч наперад футбалістка Гомеля. Там нікога няма. Зубко зноў з мячом выходзіць у штрафную. Но яе да апошняга пераследавала Баркова. Будзе вуглавы. Разгулялі гараджанкі. Пашкоўская, закід. Гуляе галавой абаронца з Гомеля. Даходзіць мяч да Паўлавай. О, глядзіце, контратака. Ну не атрымаецца. Да няма проста эмоцый бегчы наперад. Ну і перадача на Паўлаву. Вось ад Наталі Радзівіловіч недакладная. Ну што ж, 36-я хвіліна. Мяч у руках Анастасіі Мацыяўскас. Я думаю, што калі б ось зараз на гэтай самай 36-й хвіліне прапанаваць гасцям закончыць гульню, яны пагадзіліся. Удар зараз быў заблакаваны. Паўлава. Просто наперад, а зачапіцца атрымаецца ці не? Не атрымаецца ў Наталі Радзівіловіч. Канешне, 20-му нумару Гомеля складана адной там адкрывацца наперадзе. Да. Што тут можна дадаць? Яшчэ і такая, бадай што сур'ёзная траўма напаткала Вераніку Кузьмянцову.
Да, для Гомеля ўсё вельмі кепска. Тут з песні слоў не выкінеш. Мацыяўскас моцна. Мірошніченка, Кацынель у штрафной падае. І гэта не пенальці, а штрафны удар. Ну, ведаеце, пазіцыя перспектыўная. Тут, канечне, Мірошніченка левай ногой можа, калі толькі не на выкананне, а на моц прабіць. А так зручна левай ногой, правай ногой, даруйце. Ось закруціць мяч у далёкі вугал. Ну так, будзе выконваць не Мірошніченка гэты штрафны удар, а менавіта Міраслава Зубко. Давайте паназіраем, што яна прыдумала. Зараз вось на 38-й хвіліне. Ўжо хутка у нас і канец першай паловы. Зубко б'е і уступае ў гульню Мацыяўскас. Мяч перад сабой адбівае, трэба ёй, канечне, дапамога сябровак по камандзе. Адбіваюцца гамельчанкі на падборы. Першая Пратасюк, Дзямідава. Ну і прастрэл казахстанцы зрабіць бы. Яна гэтага не робіць. Ну, таму што перашкаджае саперніца. Зноў Дзямідава з мячом. Пас назад, там Пашковская. Зноў Дзямідава. І футбалістка нацыянальнай зборнай Казахстана робіць падачу. Адгукалася Мірошніченка. Мяч ад яе галавы сыходзіць за межы поля. Ну, мяркую, што пасля перапынку з'явяцца на футбольным полі рэзервісткі футбольнага клуба Мінск. Трэба даць гульнявую практыку. Я ўжо казаў, што па лініі ідучых, безумоўна, сёння выпадае шанец згуляць. Паглядзім, ці сапраўды яна з'явіцца ў варотах Мінска. Ну, таксама ёсць у рэзерве Ангеліна Гірас, Ксенія Кубічная, Уляна Узун, Марыя Купрыянчык, Вікторыя Націткова, Яна Есман, Паліна Астрейка, Вікторыя Валюк. Ну, вось калі выйдзе Яна Есман, то згуляе яна супраць сваёй былой каманды. Яна родам з Гомеля. Хто, можа быць, не ведаў. Пашковская. Перадача дакладная на Мірошніченка. Удар міма. Ох, які момант. У самым пачатку 40-й хвіліны. Ну, трэба было зараз Мірошніченцы забіваць. Не здолела. Такое таксама бывае. І зноў Мацыяўскас. Да, я вось стаў казаць пра рэзервістак Мінска. У Гомеля ўжо адна замена адбылася. Вымушаная, нагадваю, атрымала траўму Вераніка Кузьмінцова і выйшла замест яе Ангеліна Курбатова, ад галавы якой мяч заляцеў другі раз у сетку варот Гомеля. Таксама ёсць у рэзерве Юлія Бакун, Валерыя Сяліцкая. Ну і таксама значыцца ў пратаколе Валерыя Ярэцкая. Аднак наўрад ці яна здольная згуляць, таму што яе сур'ёзнае пашкоджанне. 5 хвілін застаюцца асноўнага часу. Штосьці, канешне, мазырскі арбітр Максім Папок будзе кампенсаваць. Все ж таки там пашкоджанне было ў Кузьмінцовай і на нейкі час гульня спынялася, таксама як і на вадапой. Так што, ну, хвілінкі дзве, думаю, каманды павінны перагуляць. Калі будзе Максім Папок, канешне, паслядоўным. Ну, паглядзім. З мячом зараз Віка Казакевіч. Вырушвае наперад. Ідзе на яе Радзівіловіч. Казакевіч направа, там Пратасюк. Ну, вось так. Па флангах. Шырока гуляе Мінск. Працягвае гэта рабіць. Іншага, напэўна, не выпадае. Нема становішча па-за гульнёй. Пашковская крышку назад на Пратасюк. Ну, тут, ведаеце, такі ўжо настольны футбол, як мне падаецца, у выкананні гараджанак. Здольная за мяч тут пазмагацца Міраслава Зубко. Яна гэта і робіць. Прастрэл. Мяч адбіваецца, аднак, недалёка.
Аут. Зубко на Пратасюк. Становішча па-за гульнёй. Вось цяпер быў вельмі уважлівым першы памочнік Андрэя Папка. Гэта бабруйчанін Андрей Дзегцярэнка. Запалівае ён становішча па-за гульнёй. Неберова разгуляла мяч з Мацыяўскас. Мацыяўскас у цэнтр мяч выбівае. Петраченко, Баркова наперад, а там Радзівіловіч ізноў не чапляецца. Ну, без мяча, канешне, Наталі складана. Аднак цяпер можа быць і контрвыпад у Гомеля. Ну што, трэба перадачу рабіць. Ну чаму ж ты марудзіш? Даражэнькая ты моя. Ай-яй-яй, які момант. Ну Радзівіловіч адкрывалася. Адкрывалася яна. Пад Ангеліну... Нет, гэта была не Курбатова. Футболістка, якая на правым фланзе, вось там гуляе на далёкім ад нас. І вось зараз яна мяч адбірае ў саперніцы. На вялікі жаль, вось нумар я не магу разглядзець. Вось калі б своечасова перадачу на Радзівіловіча дала б яна. Да, гэта было б, канешне, цікавае развіццё падзей. Аднак момант не быў рэалізаваны. Захлынулася тая атака. Вуглавы для Мінска, бачыце вы ўсё самі. Падыходзіць да мяча Міраслава Зубко. Пратасюк. Закід. Выбівае зараз Анастасія Савіцкая. Смірнова падхоплівае. Яшчэ адзін закід на месцы Мацыяўскас. Я так разумею, што гэта была Ксенія Барсукова пад 14-м нумарам. Яна вось там на правым фланзе далёкім гуляе. Крыху вышэй за Марыю Глушчынку. Ну, класны быў момант. В прынцыпе, вось на 42-й, напэўна, хвіліне магла контратака атрымацца ўпершыню гэты матч у падначальных Эдуарда Дзіменкаўца. Стартавала апошняя хвіліна асноўнага часу першага тайма. 2-0. Нагадваю, на 5-й Діана Кацынель ударам, з якім не справілася Мацыяўскас, адкрыла лік. На 29-й аўтаголам у двукосе адзначылася Ангеліна Курбатова, якая выйшла на замену. Пратасюк наступае на мяч, падае. Ну, такое таксама адбываецца. Нічога страшнага. Напэўна, расчараваная Даша. Ну, наступны раз абавязкова атрымаецца. Пашкоўская на кіянку. Колькі там будзе дадаваць Максім Папок, я ўсё ж такі думаю, хвілінкі дзве, не болей за тое. А можа быць нават і адну. Ну, ўсё ж такі дзве. Давайте паглядзім, ці спраўдзіўся мой прагноз. Аут для Мінска. Казакевіч. Все ж таки одну хвіліну каманды, як мінімум, перагуляюць у першым тайме. Крысціна Кіянка на ладу Пашкоўскую. К основному времени. І ўсё ж тая карціна, як і па хадзе першай паловы. Мінск на чужой палове. Усе 10 футболістак, і толькі там у адзіноце Мар'яна Брылёва расхаджвае ў цэнтральным крузе. Мацыяўскас. Удар ад варот. Колькі ж нас глядзіць у канцы першай паловы? Ну, 81 карыстальнік Ютуба. Зараз вось з намі. Дзякуй вялікі вам. Сябры, Пратасюк. Дарэчы, подписывайтеся на сацыяльныя сеткі «Женскі футбол Беларусі». Усе спасылкі пад плеерам гэтай трансляцыі. Падпішыцеся, калі яшчэ гэтага вы не зрабілі, на наш YouTube канал. Усе матчы Макслайн жаночай лігі у прамым эфіры для вас. Апошні вуглавы, я думаю, пасля яго якраз такі і зробіць гэты апошні свісток у першай палове Максім Папок. Ну, я думаю, што падсумоўваць тут няма чаго. У Мінска абсалютна перавага, і колькі вось толькі заб'е каманда. Гэта інтрыга, забівае ў самым канцы пасля падачы з вуглавога.
Я так разумею, што гэта была Марыя Дзімідава, можа быць і не. Ну вось першы тайм скончаны. Так, это Дзімідава забіла на 46-й плюс хвіліне. 3-0. Такім чынам. Ну і галявую перадачу на свой рахунак запісала Ліяна Мірошніченка з вуглавога. Ну, чымсьці падобны на гол, які учора ў матчы БТР вышэйшай лігі паміж БТ і Нёманам забіў Іван Садаўнічы. Калі хто глядзеў, тую гульню са мной пагодзіцца. Все, апошні свісток Масіма Папка. 3-0 пасля першай паловы. Мінск у матчы 14-го тура Макслайн жаночай лігі перамагае Гомель. Адпачываем.
Сябры, мы вяртаемся на стадыён Трактар. Другі тайм матча 14-го тура Макслайн жаночай лігі. Мінск Гомель 3-0 наперадзе гараджанкі. Нагадваю, хуткім голам адзначылася Діана Кацинель на 5-й хвіліне. Гэта адбылося. Ангеліна Курбатова, якая выйшла на замену. У складзе Гомеля свае вороты паразіла на 29-й хвіліне. Ну, а ўжо на кампенсаванай да першага тайма Марія Демідова галавой калаціла мяч у сетку Анастасіі Мацыяскас пасля падачы з вуглавога Ліяны Мірашнічэнкі. Вось тое, што адбывалася. Галоўнае у першай палове. Ну і Андрэй Пышнік адразу 5 замен у перапынку зрабіў. Я зараз імкнуся ўсё ж такі выявіць, замест каго выйшлі футбалісткі на поле. Ну вось тыя, хто з'явіліся, іх я ідэнтыфікаваў. Зараз вось дачакаюся усіх маніпуляцый адпаведных з табло Дмітрыя Савіна, 4-го арбітра. І потым ужо агучу ў голас усе гэтыя замены. З мячом Марыя Купрыянчык гуляе на Націткову, тая падачу робіць у штрафную. Ну і з варот выйшла Анастасія Мацыяўска. З фармальнасцю ўжо ў нас будзе другі тайм. Ну, я думаю, што вы самі тут не будуеце ніякіх ілюзій. Так, ну, наколькі я магу зразумець, Асаула, Кіянка, Мірашнічэнка, Пратасюк і Казакевіч больш удзел у матчы не прымаюць. Замест іх на полі з'явіліся Ангеліна Гірас пад 3-м нумарам, Уляна Узун пад 8-м, Марыя Купрыянчык пад 11-м, Вікторыя Націткова пад 16-м і Яна Есман пад 17-м нумарам. Ну, сапраўды, все так і ёсць. Ну, в прынцыпе, лёгка было прадказаць, што на такія замены пойдзе Андрэй Пышнік. Все ж таки дазваляе лік і дазваляюць все падзеі, якія былі вось да перапынку. В игру вступила Ксения Кубичная, номер 4. Вместо Виктории Казакевич, номер 20, в игру вступила Мария Купрыянчик, номер 11. Вместо Дарьи Протасюк, номер 9, в игру вступила Виктория Нацеткова, номер 16. Вместо Ульяны Асаулы, номер 2, в игру вступила Яна Есман, номер 17. Ну вось дыктар па стадыёне аб'явіў, што выйшла на поле Ксения Кубічная. Ну, Кубічная на поле сапраўды нема насамрэч. Яшчэ раз, выйшлі Гірас, Узун, Купрыянчык, Націткова і Есман. Ось якраз таки Ангеліна Гірас зараз з мячом. Яна ў цэнтры абароны разам з Марыяй Купрыянчык. Ось такая эксперыментальная двойка. Цэнтр дэфаў выбівае мяч футбалістка Гомеля на вуглавы. Ну і цяпер, калі ўжо на полі няма Ліяны Мірашнічэнкі, іншая футбалістка будзе рабіць падачу ці разгуляе. Уваход у штрафную пляцоўку. Мяч выпускае за межы поля. Я так разумею, што гэта Діана Кацинель была. Так і ёсць. Яны там такі міжсабойчык зладзілі з Міраславай Зубко, разгулялі вуглавы. Не хапіла крыху Діане Кацинель вопыту ў гэты момант. Все ж таки трэба было рабіць перадачу ногі ці сваіх, ці чужых. Любы рыкашэт мог там, конечно, дазволіць вызначыцца ўжо 4-й раз. Ну а так зараз бачым мы супрацьстаянне Вікторыі Націтковай і Ганны Рэут. Да, все ж таки вось перадачу
не Барсукова, а Ганрэут вось у першым тайме на Радзівіловіча. Вось контратацы, памятаеце, вы ў канцы магла зрабіць. Памыліўся я, да, вось зараз, калі Ганна Рэут ужо на бліжнім да нас фланзе, магу я больш проста ідэнтыфікаваць яе. Яна бліжэй стала. Ксенія Барсукова, нумар 14, гэта цэнтральная абаронца. Ну, Гомель, па шчырасці, бачу я ўпершыню ў гэтым сезоне, ну і да. Не відовішча гульня гэтай каманды. Тут зноў-такі хочацца мне гэта паўтараць зноў і зноў. Складана, канешне, назваць футболам тое, што дэманструе на футбольным полі каманда Эдуарда Дзімінкаўца. І задумваешся міжволі, як Днепр згуляў нічыю з такім вось Гомелем. Ну, адзначаў Міхаіл Собалеў, галоўны трэнер ЖФК Днепр, што матчы з Гомелем на выездзе складанымі часцяком адбываюцца. Ну і вось не стаў выключэннем і той самы матч у Добрышы. 2-2. Ось толькі ў самым канцы Днепр адгуляўся, а магла б проста грымнуць сенсацыю у Макслайн жаночай лізе. Дарэчы, Макслайн генеральны партнёр жаночай лігі, і ў нашага генеральнага партнёра дзейнічае цікавая прапанова 22% на ўсе папаўненні. Пятьдесят другая хвіліна. Ну вось, прынцыпе, нават з тымі 5 заменамі нічога тут і не... Ох, які момант! Нічога тут не пагоршылася. Ось у гульні Мінска зараз магла, канешне, вароты першы раз, да, паразіць гэта была Вікторыя Нацяткова. Ну, моцна яна прабіла, там парушэнне правілаў зафіксаваў Максім Папок у папярэчыну. З усе эмоцыі прабіла, канешне, Вікторыя Нацяткова. Но пасля гэтага ўжо штрафны быў прызначаны, свалілі ў атацы гараджанкі. Брылёва, Нагірас, Есьман. Як я ўжо казаў, Яна Есьман, яна якраз-такі гадаванка гомельскай школы футбола у футбольным клубе Мінск. Ужо некалькі сезонаў выступае. Прайшла яна школу праекта Федэрацыі футбола БФФ у-19. Ну і, канешне, шмат гэта ёй дало. Тут па-іншаму не скажаш. Ну і ўвогуле ўсе тыя пачынанні, якія... Ох, які момант зараз! Лада Пашковская магла рабіць лік 4-0, аднак выручыла Гомель Анастасія Мацеўская. Усе тыя пачынанні, якія былі і ёсць ось пад началам каманды Мікалая Шаршнёва, які пакінуў пост старшыні Асацыяцыі Беларускай Федэрацыі футбола. Яны, канешне, прынеслі і прыносяць плён нашаму айчыннаму футболу. Хацелася б, каб, канешне, гэтыя ўсе пачынанні развіваліся, каб іх ніхто нікуды не падзеў, не адсунуў далёка. Ну, будзем спадзявацца, што так яно і будзе. Хацелася б гэтага. Радзівіловіч, ну, складана ёй, і там адразу дзве саперніцы над ёй віселі. Мяч адабралі ўрэшце рэшт. Смірнова. Узун. Недакладна згуляла Ульяна зараз. Аут для Мінска. Узун назад на Нацяткову. Есьман. Есьман у цэнтры. Ну што, он будзе біць? Не. Не вырашыла нас такой адлегласці прабіваць. Ангеліна Гірас у штрафную. Смірнова скідвае мяч, і удар Дзімідавай у сваю ж футбалістку яна трапляе. Есьман назад. Купрыянчык. Зноў не адыходзіць, в прынцыпе, Мінск ад той гульні, якую дэманстраваў у першым тайме, расцягвае абарону саперніц. Трэба, канешне, тут штосьці прыдумваць. Уляна Узун у штрафной, прастрэл робіць.
І мяч да ўзун далятае зноў прастрэл. І вось так гуляе зараз Ангеліна Курбатова. Ну, не хапала яшчэ ёй вызначыцца і другім самастрэлам. Не хацелася б, канешне, гэтага і самой Ангеліне, ну, усім заўзятарам Гомеля, якія сочаць за нашай трансляцыяй. Ну, в прынцыпе, лік 0-3 гэта не такі благі у параўнанні з тым, што быў зафіксаваны ў сакавіку, у канцы сакавіка каманды ў Добрушы. Сустракаліся і 16-0 Мінск выйграў. Сёння ўсяго толькі 3-0. Ну, самі вы ўсё, сябры, разумееце. Вуглавы. Ідзе перадача ад Узун на Пашковскую Смірнова. Што расіянка зараз прыдумае? Удар у далёкі вугал левай ногой ад Арыны Смірновай. Трапляць трэба, канешне, но так пакуль што 3-0. На 56-й хвіліне яшчэ адзін файны момант узнікае ў гараджанак. Ну і зноў-такі ніхто там Смірнову не сустракаў, лёгка ўсё яе атрымалася. Да. Прыгажун стадыён Трактар, адноўлены ён, рэканструяваны. Канешне, я думаю, дзяўчатам вельмі прыемна вось тут гуляць. Дзяўчатам з жаночай каманды футбольнага клуба Мінск. Ну, яшчэ тут і музычнае суправаджэнне такое, ведаеце, якое мы з аператарам ацанілі. Вось, паразмаўлялі крыху тут у перапынку. Такія рок-хіты гучалі ў першым тайме. Неблагія мы ацанілі. Я думаю, можа быць, і да вас далятала, паважаныя сябры. Выбіваюць мяч зараз гамельчанкі са сваёй штрафной пляцоўкі. Нацяткова назад на Марыю Купрыянчык. Гірас. На развіццё няблагая Кацынель. Удар у далёкі вугал і на месцы Анастасія Мацыяўскас. Ну, канешне, уратаваць сваю каманду ад гола Діаны Кацынель на 5-й хвіліне яна павінна была. Я пра галкіпера Гомеля. Кепска згуляла. Давайте будзем шчырымі. Ну, трэба, канешне, і профільны трэнер. Наўрад ці там з Мацыяўскас хтосьці працуе ў Гомелі. Да, канешне, хацелася, каб больш сур'ёзна ставілася кіраўніцтва клуба ось да сваёй жаночай каманды. Ну, там у пратаколе ўсяго толькі Эдуард Дземенкавец і масажыст Інесса Шульга ось у трэнерска-адміністратыўным штабе пазначаны. Ну, зразумела, што ў кожнага свае магчымасці, у тым ліку, а можа быць, і ў першую чаргу фінансавыя, але тым не менш каманда, якая выступае ў вышэйшай лізе, няхай сабе і жаночай, павінна мець, канешне, профільных трэнераў. Тым больш, што не навічок Эдуард Дземенкавец у жаночым футболе. Як я ўжо казаў, і ачольваў ён і нацыянальную зборную Беларусі, у свой час шмат працаваў у камандзе Гомель-Дзюшар 8. Вы памятаеце, такі калектыў. Файны быў калектыў, а у нас лік робіцца 4-0 на 59-й хвіліне і забівае Уляна Узун. На 59-й минуте игры мяч ворота команды Гомель забила Мария Демидова, номер 14. Ага, а вось і не Уляна Узун. Хаця мне падалося, што ўсё ж такі гэта была Узун. Ну, паўтор мы з вамі ўжо пабачылі, не будзем да яго вяртацца. Да, хочется все ж таки разглядеть и спраўдзіць.
тое, пра што сказаў дыктар, ну, мне падаецца, ўсё ж такі забіла Узун, а не Демидова. Давайте яшчэ раз. Вернемся да гэтага эпізода. Ну, у любым выпадку 4-0. Першы гол мы з вами побачылі у другім тайме. Не, Демидова забіла, да, гэта я, сябры, памыліўся. Даруйце, калі ласка. Ну і для Марыі Демидовай гэта другі гол у матчы. На 46-й плюс яна забіла галавой, і на 59-й таксама адзначылася ударам галавой. Ну, думаю, што можна было паспрабаваць Мацыяўскас выйсці на гэтую падачу і кулакамі згуляць. Ну, гэтага не адбылося. Ну, а Марыя Демидова зрабіла ўсё, што ад яе залежала. Ну, а падачу, дарэчы, зрабіла Міраслава Зубко. Яна стала аўтарам асіста. Шестьдесят другая хвіліна. Робіць недакладны пас зараз Марыя Купрыянчык, а ў Гомеля хацелася б, каб атрымалася контратака. Ну, калі Марыя Паўлова такія перадачы будзе аддаваць, калі так пад яе будуць адкрывацца, то, канечне, ні пра якія контрвыпады тут і размовы быць не можа. Бачу я, што зараз так прахаджваецца па трыбунах Ліяна Мірошніченка ў добрым настроі, забіла, і пасля яе падачы Марыя Демидова ўсё атрымалася як і трэба. Ну і да сваіх сябровак яна тут прысаджваецца побач ось на трыбунах. Кацанель адваявала ўсё ж такі мяч у Барковай. На вынас гуляе Ганна Рэут. Вынас такі, што спатрэбілася тут прабегчы на сваю палову поля Ангеліне Гірас. Вяртаецца яна за цэнтральную лінію, перадае мяч Марыі Купрыянчык. Кацанель, закід на Узун. Узун беспаспяхова з мячом сустракаецца, аднак Мінск працягвае ім валодаць. Пашкоўская там справа. Ну што, будзе Лада рабіць падачу? Павінна, да, так яно і ёсць. Демидова магла забіваць галавой ужо і трэці гол. Крыху ёй не пашчасціла. Ну вось яшчэ адна атака для гараджанак, якая магла зноў-такі канвертавацца ў забіты мяч. Ужо пяты для каманды Андрэя Пышніка, аднак не. Купрыянчык. Зноў на Ангеліну Гірас. Ангеліна на развіццё, на Міраславу Зубко. Тая наперад, мяч пратыкае. Есман змагаецца супраць сваёй былой каманды. Мяч зноў Пашкоўскай. І трэба прастрэл. Перакрывае яго. Ну, я так разумею, што гэта была тая самая Ангеліна Курбатова. Яна перакрыла прастрэл Лады
Пашковскай. Купрыянчык. Вось цяпер ужо на левы фланг. Там Віка Нацеткова. Супраць Нацетковай Рэут. Малайчына Ганна. Мяч падхоплівае Діяна Кацынель. І зноў Рэут і вуглавы. Вось зараз Малайчына Ганна Рэут. Я думаю, што спадабалася яе гульня зараз усім заўзятарам Гомеля. Ёсць там праблемы пэўныя ў Арыны Смірновай. Яна па-за межамі поля. У нас вуглавы, падача. І спроба прабіць Яны Есьмана. Яна, дарэчы, добра дзейнічае на другім паверсе. Добра гуляе галавой. Гэта вядома усім тым, хто сочыць за жаночым футболам нашай краіны. Ну, а падачу Діяна Кацынель рабіла на Яну Есьман. Ну, мяркую, што, канешне, граджанкам хочацца забіць як мага болей. Яшчэ раскажу, у канцы сакавіка у матчы першага круга яны забілі ў добрушы ажно 16 раз. Сёння у 4 разы меней. Ну, вось на гэтую хвіліну, на 66-ю. Пашковская. На Міраславу Зубко. Зубко. Адбіваюцца гамельчанкі. Баркова. Рэут і зноў страта. Есьман направо, Пашковская. Ну, тут прайсці было складана по правым фланзе, і вектор атакі гараджанак мяняецца. Мяч цяпер злева і даходзіць да Марыі Дземідавай. Яна болей за ўсіх сёння забіла. 2 мячы ўжо. Мяч у нагах Кацынель. І проста на вынас. Ну і што, зноў вадапой. Да, так і ёсць. У нас экватар другого тайма, і трэба дзяўчатам папіць вады. Ну, дарэчы, сустрэча ў Бабруйску завершылася перамогай 4-1 Віцебска. Каманда вылецела з Кубка Беларусі. Прайграла яна ў Брэсце Дынама. Ну і, канешне, вельмі гэтым фактам была раздражнёная. Хацелася б ёй, канешне, працягнуць выступленне у другім па значнасці нацыянальным турніры. Аднак гэтага не адбылося. Ну і вось так, са злосцю, напэўна, такой, ну, сапраўднай, нармалёвай, спартыўнай прыехалі падначальныя Сергея Вехцева ў Бабруйск. Ну і вось свае зарабілі чарговыя 3 балы ў скарбонку. Ну, яшчэ адна сустрэча. Дзюжпалездыу, Зорка БДУ. Вось яна распачалася о 17-й гадзіне. Таксама вы можете і сачыць за гэтым матчам паралельна з нашым вось на YouTube-канале «Женскі футбол Беларусі». Калі ласка, падпішыцеся на сацыяльныя сеткі, калі яшчэ гэтага не зрабілі, калі хочаце быць у курсе навін пра наш айчынны жаночы футбол. Арына Смірнова. Пакуль што я яе не назіраю на футбольным полі. Мяркую, што па-ранейшаму ёй там дапамогу аказваюць. Што на полі яе няма, дакладна. Нацеткова назад гуляе на Купрыянчык. І закід ад Марыі ў штрафную пляцоўку. А будзе гол? Не, там парушаюцца правілы ў атацы. І зрабіла гэта Ульяна Узун.
Да, у 10 зараз Мінск гуляе. Націдкова назад на Купрыянчык. Да, стаміліся, канечне, гамельчанкі. Гэта вельмі заўважна. Всё ж таки вось гуляць без мяча вельмі складана. Калі ў першым крузе здолелі, дзякуючы голу Валерыі Ярэцкай, не прайграць у Новаполацку гамельчанкі, то ўжо прымаючы Нафтан на сваю тэрыторыю, Добрушы, канешне, прайграваць з буйным лікам, калі я не памыляюся, 0-4. Канешне, гэта нікуды не варта. Сямдзесят першая хвіліна у нас заканчваецца. Ну, Мінск, ведаеце, што працягвае, да, працягваем гуляць у 10. А чаму? Таму што замен больш няма. Усе 5 правёў Андрэй Пышнік у перапынку. І Арына Смірнова не здольная гуляць. Па ўсім вынікае, што так. Таму ось, ну, пры ліку 4-0, я думаю, што можна сабе дазволіць з такім сапернікам вось гуляць. І не ў поўным складзе. Радзівіловіч. Ну, ось рэдкі момант, калі з мячом 20-й нумар Гомеля аказваецца. Рэут атрымлівае мяч і адразу ж яго губляе. Ангеліна Герас на Купрыянчык налева, та яшчэ больш глыбока налева на Націдкову. Зноў Марыя Купрыянчык, 2008 года нараджэння. Марыя зусім маладая футбалістка. Ну, ось яна выхаванка якраз такі з Дзюшар футбольнага клуба Мінск, дарэчы. Ну, хочацца, каб яна ўсё ж такі была патрэбная Мінску вельмі працяглы час, а не так, як гэта бывае вельмі часта, калі ось сваіх не шануюць у футбольным клубе Мінск. І прыкладаў такіх вельмі шмат. А так, правым флангам развіваецца Гараджанак. Ну, развівалася, але не развілася у больш штосьці такое істотнае. Да, будзе замена ў складзе Гомеля, другая, ну, першая была вымушаная, калі Курбатова уступіла ў гульню замест Кузьмінцовай, якая траўму атрымала і адправілася на машыне хуткай дапамогі ў бальніцу. А хто ж цяпер з'явіцца на футбольным полі, зараз я скажу. Гэта Юлія Бакун пад 6-м нумарам. Мацыяўскас з мячом у руках. Сямдзесят пятая хвіліна. Моцна выбівае Мацыяўскас і роўна у ногі Купрыянчык. Націдкова на Гірас. Пашкоўская. Не праходзіць гэтая перадача. Да, памылілася зараз Міраслава. Даруйце, Лада, канешне. А ось Міраслава Зубко зараз павінна зрабіць падачу штрафную. Не, пакуль што не робіць. Прастрэльвае. І перапыняе гэты пас гомельская футбалістка. Гірас. Пашкоўская.
Пашковскую накрывают. Ну что ж с Ладой сегодня не тое. Шмат помылок. Ну выправился Лада, урэшце рэшт. Ну накрыла я Марыя Павлова. Трэба аддаць 5-му нумару Гомеля належнае. Змагалася. Есьман. Нагірас. Пашковская сустракае яе Павлова. Што Пашковская будзе рабіць? Кароткі пас на Зубко. Адзін дотык Кацынель. Зубко. Зубко у пашыраны спіс. Трапіла нашай нацыянальнай зборнай. Ну, магчыма, выклікае яе Владзімір Шынскаў таксама. Нарэшце замена. Выйдзе зараз Юлія Бакун пад 6-м нумарам замест Наталі Радзівіловіч. Я так разумею. Мне падаецца, што так. Яшчэ раз трэба больш уважліва паглядзець. Замена в составе команды Гомель. Вместо Натальи Радзівіловіч, да, так і ёсць. номер 20, Наталья Радзівіловіч сёння Юлія шмат Бакун, набегалася номер і 6. без мяча рабіла гэта больш значны, будзем так казаць, прамежак часу. Канешне, сілы яе амаль што не засталося. Ну і Юлія Бакун пад 6-м нумарам. Напэўна, гэта форвард. Ну, паглядзім, наколькі ёй эфектыўна выпадзе сёння згуляць. Мацыяўскас моцна наперад, гуляе галавой Есьман. Мяч сыходзіць за межы поля. Памятаю я, што Наталья Радзівіловіч выступала некалькі гадоў назад за жаночую каманду Смаргонь. Цяпер Смаргонь ўжо не прадстаўлена у Макслайн жаночай лізе. І другі год запар Радзівіловіч за Гомель выступае. Кацынель на Есьман. Есьман яшчэ налева, на Ціткова. Зубко у цэнтры. Закід перарывае Баркова. Да, ну ось ёсць Радзівіловіч, ёсць Ярэцкая, аднак яна ў лазарэце. Ёсць Бакун. Ось такія форварды у распараджэнні Эдуарда Дзімінкаўца. Канешне, складана. Складана, калі вось гульня. Гульня вось такая. Не ведаюць футбалісткі асабліва, што ім рабіць. І клас не дазваляе, і падрыхтоўка не дазваляе бягучая. Ну, да. Сумнае відовішча. Ужо я неаднойчы гаварыў пра гэта і паўтаруся. На Ціткова на Есьман. Есьман назад. Купрыянчык. Направо. Там Пашковская. Кацынель не. Уважлівай была Ангеліна Курбатова. Вуглавы для Мінска. Конец 79-й хвіліны. Ну, вось на сваю фінішную прамую выходзіць наша сустрэча. 3 мячы Мінска ў першым тайме і пакуль што 1 у другім. Удар галавой наносіць Яна Есьман. Гэта тое, што яна ўмее рабіць. Ужо я гэта адзначаў. Ну, зараз прабіць ноткі акцэнтавана не здолела. З адхіленнем корпуса так імкнулася Яна згуляць эфектыўна. Ну, што ж, не атрымалася гэтым разам. Мяч прымае зараз Марыя Глушченка. На рэўт імкнулася згуляць, аднак мяч сыходзіць за межы поля. І ён у руках ужо Вікторыі Націтковай.
Ага, не, все ж таки там зачапіў мяч кагосьці з гараджанак, так што аут на карысць Гомеля. Недоўга гомельская музыка гучала, так бы мовіць, закіда ад Купрыянчык на Зубко, зноў страта мяча. Зноў гамельчанкі з ім, і тут парушэнне правілаў. Да, парушыла правілы Яна Есьман. Заваліла яна Анастасію Савіцкую. Моцна наперад Баркова мяч адпраўляе. Ну і вось такое прывітанне перадае Мар'яне Брылёвай. У адкрыцці нацыянальнага футбольнага стадыёна, які ось зусім побач. Тут вось месціцца у раёне трактарнага завода. Удзельнічала Мар'яна Брылёва. Ось якраз такі перад пачаткам гульні моладзевых зборных Беларусі і Кітая. Не так даўно гэта было, вось разам з Русланам Мялкоўскім. Нападаючым дзяржынскага Арсенала Мар'яна Брылёва ось удзельнічала ў гэтым святочным мерапрыемстве. Вельмі было яе бачыць ось на гэтым изумрудным газоне. Прыемна. Становішча па-за гульнёй. Зараз ось у ім апынулася Юлія Бакун, якая толькі-толькі на полі з'явілася. 82-я хвіліна. 4-0 па-ранейшаму. Ідзе наперад Міраслава Зубко, падае там Уляна Узун. Працягвае Мінск атакаваць, працягвае мячом валодаць. Купрыянчык на Гірас. Зноў-такі вельмі хутка дораць мяч гараджанкам гомельскія гульцы. Зубко у штрафную, гуляе там галавой Курбатова. Савіцкая. Ну і што, трэба прастрэльваць. Ох, які момант. Мяч мог і ў вароты пайсці. Першая на мяче аказалася Мацыяўска. Суважліва зараз галкіпер згуляла. 83-я хвіліна. Ўсё часцей буду я вам распавядаць, колькі застаецца да заканчэння гульні. Купрыянчык на Есьман. Пас назад ад Яны і зноў усё спачатку. У наступным туры Гомель будзе прымаць брэсцкае Дынама 21 чэрвеня. Я так разумею, што ў Добрушы, як і заўсёды гэтая гульня адбудзецца. Ну а Мінск у чарговым гёрлс-дэрбі згуляе з Дынама Бдувкам 19 чэрвеня. Гэты матч пройдзе на стадыёне Дынама Юні а палове на 19 гадзіну. Вось гэта сапраўды істотна для Мінска. Каманда ўжо прайграла двойчы Дынама Бдувку ў матчы за суперкубак Беларусі, адпаведна, ў першым крузе Макслайн жаночай лігі. Цяпер трэба браць рэванш. А вось калі гэта не адбудзецца, то тады Мінск, канешне, рызыкуе страціць свае срэбраныя медалі, якія заваёўвае ўжо на працягу 5 сезонаў запар. Так што цікавы будзе матч, сябры. Прыходзьце на стадыён Дынама Юні, а калі няма такой магчымасці, то, канешне, ўключайце прамую трансляцыю на YouTube-канале «Женскі футбол Беларусі».
Заканчиваецца наша сустрэча зараз ось. Напэўна, можа быць, чацвёрты ці пяты раз дакранулася да мяча за гэты матч Мар'яна Брылёва. Зноў яна там па цэнтральным коле расхаджвае. У нас яшчэ адна замена, трэця ў складзе Гомеля. Тацяна Пружина пад нумарам 12 выходзіць на поле на 86-й хвіліне. Ну, замест каго? Я так разумею, замест Марии Павловой. Замена в составе команды Гомель. Вместо Марии Павловой номер 5 все-таки есть выступает Татьяна Павлова Пружина, минус номер 12. Пружина плюс. Третья замена. Ну, хочется мне еще раз пожадать здоровья Иранийцы Кузьминцовой, якая еще в первом тайме за травмы была заменена. Удар по воротах моцный от Мирославы Зубко, але мяч проходит выше створа. Ну, пашанцавала зараз Гомелю і ў прыватнасці Анастасіі Мацыяўскас. Моцна Мацыяўскас наперад мяч выбівае, усіх ён пералятае і спакойна ў ногі Купрыянчык прыходзіць. Адгулялася яна з Гірас, но Купрыянчык Есьман. Направо там Лада Пашковская. Гірас. І зноў Купрыянчык. Ну, такое, ведаеце, неблагое практыкаванне сёння для гараджанак. Практыкаванне, якое называецца пазіцыйны наступ. І ускрыццё эшалаванай абароны. Ну, вось 4 разы давялося ўсё ж таки забіць пад начальным Андрэя Пышніка. Не рызыкуе зараз Мар'яна Брылёва, і ўсё слушна робіць, выбівае мяч за межы поля. Да, ёсць, канешне, пашкоджанні, траўмы футбалістак Мінска. Першую чаргу тут трэба сказаць пра расіянак. Это галкіпер Крысціна Алёшына, ўжо даўно яна траўмаваная, не так шмат згуляла. Ну і вось ёсць там у ёй сур'ёзныя праблемы з каленам. Ну і таксама па-за гульнёй Яна Хотарава. Канешне, да Лігі чэмпіёнам гэтых футбалістак трэба аднаўляць медперсаналу Мінска, таму што разлік у першую чаргу перад еўракубкамі на іх. Ну, асабіста я ўсцешаны тым, што гуляе Мар'яна Брылёва, на выхаванка футбольнага клуба Мінск, вельмі добрая дзяўчына ва ўсіх сэнсах, так бы мовіць. Но я думаю, што ёй будзе прыемна, калі ось хтосьці перадасць ёй такія мае словы. 89-я хвіліна распачалася, Мінск па-ранейшаму з мячом, ну вось зараз яго страчвае. Баркова. Бачыце, Баркова, і у Барковай яшчэ ёсць сілы. Зараз ось яна так вырушыла са сваёй пазіцыі з апорнай зоны ось туды. У прэсінг пайшла, аднак адзін у полі, як вядома, не воін. Ну, дарэчы, ось я загаварыў пра Мар'яну Брылёву. Яна сапраўдны спецыяліст па пенальці. І ось у не такім далёкім матчы з Віцебскам, які тут на трактар прыйшоў і скончыўся найбуйнейшай перамогай, напэўна, за ўсю гісторыю супрацьстаяння над Віцебскам 7-0. Ось Мар'яна Брылёва выцягнула пенальці. І калі за Смаргонь яна выступала, то неаднойчы таксама ось гэтыя удары цягнула. А галкіпер Мар'яна яшчэ даволі малады. У гэтым годзе ёй усяго толькі 20 гадоў споўніцца. Ну што ж, сочым мы за чацвёртым рэферы Дмітрыем Савіным. Ён дасць праз электроннае табло абвестку, колькі ж кампенсаваў Максім Папок хвілін да другой паловы. Ну, я думаю, што не павінен ужо быць такім скрупулёзным
мазырскі рэферы. Все ж таки з пункту гледжання выніку тут все даўно зразумела ў нашым матчы 14-го тура. Яшчэ раз давайте па галах. На 5-й хвіліне Кацинель лік адкрыла. На 29-й Ангеліна Курбатова свае вароты паразіла. На першай кампенсаванай да першага тайма забіла Марыя Дзімідова. Яна ж на 59-й хвіліне стварыла для сябе дубль. Ну і пакуль што канчатковы вынік. Вось гэты яе удар прыносіць. Да, не разгледзеў я. Крыху адхіліўся на пратакольныя звесткі. Не разгледзеў, колькі ж кампенсаваў там Максім Папок. Купрыянчык на паплечніцу па камандзе, на Уляну Узуну імкнулася згуляць. Ну, мяч зараз прыйшоў зноў-такі да Брылёвай. Купрыянчык. Ну, я думаю, што, магчыма, хвіліначку каманды, як і ў першым тайме, перагуляюць. Тут няма чаго дзяўчат доўга на футбольным полі трымаць. Падбор Ганна Рэут. Да, все, на гэтым 4-0 сябры. Вось з такім лікам Мінск